Педагог і мовазнаўца, літаратар і багаслоў, палеміст і перакладчык. Ягоныя працы – сапраўдная каштоўнасць для нашай культуры. А пошукі адказаў на вечныя пытанні і майстэрства слова ставяць на адзін узровень з самымі яркімі пісьменнікамі нашай зямлі. Гуманіст, асветнік. Наколькі гэтыя словы гучаць мілей і прыемней, чым тэрміны адносна дзеячоў контррэфармацыі, там рэлігійны фанатык, непрымірымы барацьбіт і гэтак далей. Ад першых словаў вее такой дабрынёй, цярпімасцю, талерантнасцю, а другія нясуць нянавісць, непрымірымасць да ворагаў. Вось і таму зізанне трэба праслаўляць у нашай краіне як многа больш. Асветнік, гуманіст у часы контррэфармацыі, эпоху нецярпімасці, гэта многа варта. Дакладна невядома, адкуль паходзіў будучы асветнік і педагог Лаўрэнцій Зізаній. Ягоны лёс прасочваецца толькі з часоў навучання ў астрожскай школе, што існавала на Валыні. Потым было доўгае настаўніцкае жыццё ў львоўскай, берасцейскай і віленскай брацкіх школах. Выдатны знаўца грэцкай мовы і філасофіі, Лаўрэнцій Зізаній не абмяжоўваўся гатовымі падручнікамі. Ён адчуваў у сабе веды, каб самому ствараць іх. Менавіта на Берасцейшчыне былі створаны працы, што прынеслі педагогу шырокую вядомасць. Што патрэбна чалавеку ад самага маленства, каб надалей спасцігаць таямніцы навакольнага свету? Правільна, уменне чытаць і пісаць. Таму і першым створаным Лаўрэнціем Зізаніем падручнікам была азбука з лексісам. Азбука падзялялася на 3 часткі. Матэрыял, які вучыць чытаць і пісаць, дапаможны лексічны матэрыял, а таксама царкоўныя палемічныя тэксты і малітвы. Дапамагаў Лаўрэнцію ў гэтай працы ягоны брат Стэфан. Выкарыстоўваць азбуку можна было нават дома, самастойна спасцігаючы азы пісьменнасці. Дадатак жа лексіс утрымліваў больш за 1000 стараславянскіх словаў, перакладзеных на гутарковую беларускую мову. Тлумачэнні да іх даваліся вельмі даступныя, такія, каб нават простыя людзі маглі іх зразумець. «12 лютага 1596 года у друкарні Віленскае святадухаўскага братства пабачыла свет граматыка славенска-савершэннага іскусства 8 часці слова. Яна складалася з уводзінаў, арфаграфіі, этымалогіі. Сінтаксічныя веды падаваліся невялікімі часткамі ва ўсіх раздзелах. У прадмове Лаўрэнцій Зізаній тлумачыў неабходнасць моўных ведаў, лічыў іх тым падмуркам, на якім мусіць трымацца далейшае вывучэнне розных навук, у прыватнасці 7 вольных мастацтваў. Пазней Лаўрэнцій Зізаній распачаў працу над катэхізісам вялікім. У ім гуманіст азначыў не толькі дагматы праваслаўнай веры ў форме пытанняў і адказаў, але выклаў і веды па гісторыі, прыродазнаўстве, астраноміі і іншых навуках. Рукапіс катэхізіса быў створаны на беларускай мове, але з ягоным выданнем узніклі цяжкасці. У Вялікім княстве літоўскім у гэты час распачалася жорсткая барацьба паміж праваслаўем і каталіцызмам. І перакананні Лаўрэнція Зізанія, зацятага змагара супраць уніі, ніяк не дапамагалі яму знайсці так патрэбных мецэнатаў. Таму асветнік вырашыў паспрабаваць надрукаваць кнігу у маскоўскай дзяржаве. Гісторыя падарожжа Лаўрэна Зізанія ў Масковію яшчэ раз сведчыць пра тое, што Беларусь у тыя часы была ўсходнім аванпостам еўрапейскай цывілізацыі. Далей, на ўсход,
пачыналася далей на ўсход пачынаўся зусім іншы свет. Свет еўразійскі, свет, дзе панавала непрыняцце навуковых і культурных дасягненняў, дзе панавала нацыянальная і рэлігійная неталерантнасць. Свет, у якім нават сваіх аднаверцаў, праваслаўных беларусаў, прыводзілі да ісціна праваслаўнай веры маскоўскага кшталту. Вядома, што ў Маскве святара ўспрымалі еретыком з-за ягоных ведаў, і маскоўскае духавенства так і не прыняло яго. Нягледзячы на гэта, Лаўренцій з Рязані ўсё ж здзейсніў жаданае. Друкаванне кнігі было закончана ў студзені 1627 года. Аднак пазней катэхізіс не быў прызнаны афіцыйнаю царквой, таму ўсе надрукаваныя кнігі былі спаленыя. Цудам захавалася толькі 5 дэфектных экземпляраў. Як калісьці Францыск Скарына, Лаўренцій з Рязані вяртаўся з Масквы ні з чым. Адвечная памылка праваслаўных Рэчы Паспалітай шукаць абароны у аднаверцаў у Маскве. Зізаній пайшоў па гэтай дарозе. Напалоханы контррэфармацыяй, ён апору маральную, перш за ўсё, хацеў знайсці ў маскоўскіх калегаў, маскоўскіх аднаверцаў. Аднак аказалася, што маскоўскія дрэнна адукаваныя царкоўныя іерархі яшчэ больш фанатычныя, непрымірымыя, чым свае у другой Рэчы Паспалітай. У вялікім катэхізісе Зізанія для маскоўцаў занадта шмат было свецкіх ведаў, інфармацыі пра чалавека, пра свет, таму адназначна кніжку спаліць. Гэта, канешне, для яго было балючым ударам. Педагог і пісьменнік, багаслоў і палеміст, жыццё сваё паклаўшы на справу развіцця нашай культуры, Лаўренцій з Рязані стаў у адзін шэраг з самымі славутымі асветнікамі зямлі беларускай.